Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Добрый вечер, Иван. Добрый вечер, Сержук. Вітаю усіх. Пачнем з навінак. Ну, я думаю, чаго цягнуць. У нас цікавыя госці сёння, таму адразу навіны давай. Ну вось, Сержук, ты ў мяне пытаўся, каму паскардзіцца на слізкі тратуар. Цябе пачулі, пракуратура занялася праверкай якасці ўборкі снегу і лёду. Як паведамляе сайт Вітвесці.бай, нагодай стала немалая колькасць пацыентаў траўмапункта. Толькі за першы тыдзень лютага па дапамогу звярнулася больш за 150 чалавек. Ты не ў гэтай колькасці? Я і не звяртаўся і не скардзіўся. Пачакай. Камунальнікі нярэдка тлумачаюць неякасную уборку недахопам рабочых рук, але гэта не мяняе справы. Цяпер усе парушэнні фіксуюцца і ліквідуюцца. Незвычайнае спаборніцтва прайшло ў Віцебску. Упершыню адбыўся чэмпіянат па паеданні бургераў. Заяўкі на ўдзел падалі 70 чалавек. Выпадковым чынам былі абраны 3 удзельнікі, усе яны хлопцы. Для перамогі ў турніры трэба было за 1 хвіліну справіцца з 3 бургерамі. Ну, для цябе гэта нават... Гэта праблема. Праблема? Я не магу. Вось, перамог Сергей Старавойтаў, ён абышоў канкурэнтаў. Ну, вось што значыць галодны студэнт. У якасці падарунка яму дастаўся сертыфікат яшчэ на 1 бургер. Наступная навіна з гарадка. Згодна з пастановай Савета міністраў Беларусі, народны клуб майстроў самадзейных мастакоў Вытокі гарадоцкага дома рамёстваў і фальклору атрымаў статус заслужанага. Віншуем. Шчыра віншуем. Калі-небудзь і ты атрымаеш статус заслужанага дзеяча. А вось чаго? А вось чаго? Ну, я думаю, гэта да культуры ўсё ж такі. Пачакаем, паглядзім. Сёння ў вячэрнім Віцебску можам уже нават Канешне, гэта зусім не тайна, у нас не таемніца. Так, сёння у нас такі ўжо хітрун. Сёння у нас гаворка пойдзе пра нашага класіка, пра Максіма Богдановича. І з гэтай нагоды Іван падрыхтаваў невялічкі такі конкурс. Так, у нас ёсць білет у тэатр. Квіточак, так. Усе ж ведаюць, што Максім Богданович, ён быў не толькі паэтам, але і цудоўным перакладчыкам. Ну вось, з дапамогай перакладчыка Google мы зашифравалі 3 самых вядомых верша аўтара. Той, хто першы... На нашу думку. На нашу думку. Так. І тым, хто першы правільна назаве усе 3 творы, мы вось гэты квіток у тэатр. Квіточак адразу можам сказаць, што 16 лютага, так, на 2 асобы, пачатак о 19 гадзіне спектакля. Гэтым ты пашырыў удзел ці паменшыў? Ну, можа паменшым, ну, наадварот, можа, хто 16-го не зможа, таму спектакль я вольны. Я цябе віншую. Так кажа Іван напрыканцы эфіра. Конкурс праходзіць у нашай групе УКонтакце, ну а пераможцу мы назовём у прамым эфіры. Добра, ну, гэта разыграем крыху пазней. Ужо даведаліся, што ў нас сёння будзе размова ісці пра Максіма Богдановича, але што яшчэ адбываецца і будзе адбывацца ў нашым горадзе, мы даведаемся з афішы. Музей истории частного коллекционирования приглашает на вечеринку «Музыка любви». В День всех влюбленных можно подарить своей половинке незабываемый романтический вечер под звучание концертного патефона. Гостей ждет мастер-класс по блюзу от школы танцев стиля гип-хоп, фотозона для влюбленных, удивительное открытие и, конечно же, танцы. Начало в 18:00. Белорусский театр «Лялька» приглашает на карнавал «Каханья». В черно-белой зимней будничности гостей карнавала ждет фейерверк радости и восторга, красоты и юмора. В программе игры, конкурсы, танцевальный мастер-класс, гадания, коктейли и фотографии на память. И, конечно, самый веселый спектакль «Декамерон». Начало карнавала в 18:30. Витебская областная филармония представляет театрализованный концерт оперетта «Виват». Одна из самых ярких и любимых солисток филармонии Оксана Новикова в этом году отмечает 15-летие творческой деятельности. В честь этого события артистка приглашает своего верного слушателя в волшебный мир оперетты. В программе популярные дуэты и арии из оперет «Сильва», «Баядера», «Фиалка Монмартра», «Моя прекрасная леди» и другие. Оксана Новикова исполнит многие произведения в дуэте с Еленой Граковой, Леонидом Кажарским и Сергеем Белоусовым. Начало концерта в 18:30. В рамках гастрольного тура театра эстрады имени Аркадия Райкина Национальный академический драматический театр представляет комедию «Отель 18+.» Однажды такое может случиться и с вами. Конечно, если вам очень повезет, ваш рейс задержат до утра, и вы волею случая окажетесь в гостинице аэропорта,
а вашими соседями станут герой-любовник из местного театра, легкомысленная столичная дама, ревнивый муж и очаровательная деревенская простушка. Благодаря таланту комедиографа Алексея Щеглова юмор помогает героям пьесы разобраться в своих чувствах и желаниях и ответить на самые простые, но животрепещущие вопросы. Начало спектакля в 19:00. Вось такая насычаная тэатральная ў асноўным праграма ў нашым горадзе. Наведвайце спектаклі, калі ласка, абавязкова наш тэатр таксама. І сёння мы уже не першы раз сустракаемся з нашымі коласаўцамі. Гэта Наталія Аладка, вядучы майстар сцэны, актрыса, і Святлана Жукоўская, таксама вядучы майстар сцэны, актрыса. Добрый вечер. Добрый вечер. І мы ўжо паведамілі аж на 2 разы, што ў нас сёння пойдзе размова пра Максіма Богдановича, таму што на мінулым тыдні, так, 8-га, здаецца, лютага, адбылася прэм'ера такая, музычна-паэтычны вечар, прысвечаны 125-годдзю з дня нараджэння Максіма Адамовича Богдановича. Ну, вось мы адразу скажам, што будзе кавалачак яшчэ з гэтай імпрэзы, так? Як адбывалася, давайце вось паразмаўляем наконт таго, чаму Богданович? Чаму Богданович? Да, я ўжо казаў, да, вось цікава, што гэта ўсё ж такі паэт, мужчына лірык, так? А ўзяліся за гэтую справу жанчыны. Так, чаму жанчыны ўзяліся за мужчынскую лірыку, сур'ёзную такую? Ну, гэта так можна і мовіць, што па-першае, што Максім Богданович гэта мужчына, а мы жанчыны. І таму яго лірыка бліжэй да нашага сэрца і душы. Ну, а як кажа Святлана, і мы заўсёды ж на сустрэчах творчых яго вершы, гэта заўсёды чытаем, заўсёды звяртаемся да яго твораў. Ну, а тут так адбылося, што вось быў год прысвечаны творчасці Максіма Богдановича, і нам, як гэта кажуць, паручылі, далі, пашчасціла. Вось так, да. Цікава, Іван, так? Паручылі і пашчасціла. Пашчасціла, я б сказала. Ну, і мы взяліся са Святланай за гэтую працу, зрабіць. Ну, па-першае, спачатку напісаць трэба было сцэнар, а потым уже і паставіць спектакль. Можна казаць, што гэта спектакль, можна казаць, што гэта музычна-паэтычны вечар. У чым адрозненне вось такое? Ці, скажем так, істотна вось гэта, як назваць спектакль, ці музычна-паэтычны вечар? Ну, канешне, гэта... У чым адрозненне? Адрозненне? Ну, спектакль гэта больш, набыць, грунтоўная праца, так? Сюжэта і, можа, нават часу сцэнічнага болей. А у нас все ж таки меней часу, каля гадзіны гэта ўсё ідзе. Но мы са Святланай гэта сказалі так, гэта наш аповед, гэта нашы адчуванні пра Максіма Богдановича. Канешне, спектаклі гэта ці аповед, ці музычна-паэтычны вечар. Все ж таки гэта заўсёды праца многіх людзей. Скажем так, гэта не толькі вот мы са Святланай взяліся за гэту справу, взяліся, напісалі і паставілі. Канешне, і ў сцэнарыі нам дапамагаў наш загадчык літаратурнай часткі Алесь Замковскі. Таксама госць у нас і не аднойчы, здаецца, быў Алесік. Хорошы, вельмі цудоўны чалавек. Потым нам дапамагалі, гэта ж, разумееце, гэта і праца і тых жа грымёраў, касцюмераў, рэквізіт, гукааператараў, асвятляльнікаў, дэкаратараў. Вось у нас фотаздымкі, дарэчы, з'явіліся ўжо на экране. Цудоўна. Што адбывалася? Гэта на эксперыментальнай сцэне, так было? Гэта у нас называецца так, гасцёўня, музычная гасцёўня. Гэта вось урывачкі. Гэта урывачкі. Гэта вось, бачу, Юлія Крашэўская, так? У ролі Веранікі. А хто быў Наталя Саламаха. Сам Максім Богданович? Ну, Святлана. З самага пачатку, калі мы распрацоўвалі гэты матэрыял, канешне, мы з Наталіяй думалі над кожным вобразам, і хто будзе выканаўцай Максіма Богдановича. Якраз паказвае это Евген Лук'янаў. Нам здаецца, што гэты акцёр, ён мае права быць Максімам Богдановичам. Ён падобны і знешне, і ён, на наш погляд, адлюстроўвае і ўнутраны погляд гэтага чалавека. А чаму менавіта Максім Богданович? Мне здаецца, што
гэта і сапраўдны грамадзянін, ён патрыёт сваёй радзімы, і ён чалавек высокага палёту, і Всевалад Ігнатоўскі нават яго назваў госць з высокага неба. Гэта вельмі трэба быць чулым чалавекам у жыцці, каб паспрабаваць ўсё ж такі адчуць самого Максіма Богдановича. І на наш погляд нам здаецца, што Евген Лук'янаў якраз это той чалавек у тэатры, які гэта зрабіў вельмі нядрэнна. Дарэчы, мы так і хацелі спачатку назваць са Святланай наш аповед «Госць з высокага неба». А потым неяк вось падалося нам, што... А назвалі, дарэчы, як? Дарэчы, назвалі «Калі глядзеў на сонца я». Глядзеў на сонца я. Да, мне сонца асляпіла вочы. Ды што мне цемень ночы, калі глядзеў на сонца я. А вось вы актрысы, вы ўзяліся вось за такую справу ўсё, і сцэнарый нават, і ўсю ідэю, і пастаноўка. Пашчасціла. Цудоўнае слова. А як да гэта адносіліся нават рэжысёры, пастаноўшчыкі, якія існуюць у тэатры? Таму што кожны павінен займацца сваёй справай, ці гэта больш як нейкі эксперымент, які вам дазволілі зрабіць? Ну, я вам хочу сказать, что мы не называем себе режиссерами, у нас няма адукацыі, але мы ўсё ж таки набраліся смеласці і паспрабавалі зрабіць гэты матэрыял. Разумееце, трэба, можа быць, шмат гадоў мы ішлі да яго. Калі я была маладзенькай дзяўчынкай, я прыйшла ў тэатр у 20 год. І ў нашым тэатры ішоў спектакль Казі Сасаі «Клеменс», і там гучалі вершы Максіма Богдановича. І адзін з яго вершаў «Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы у ціхую сінюю ноч і сказаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса, да іх ляціць наша сонца, а за сонцам наша зямля. А хто мы такія? Толькі падарожныя, толькі папутныя сярод нябёсаў. Нашто ж на зямлі тады сваркі і звадкі, горыч і боль, калі мы ўсе разам з вамі і з вамі і з вамі нясемся да зор? Ці маглі мы прайсці Я што хацеў сказаць. Такі матэрыял не зрабіць, разумееце, так вось. Вось калі вы казалі пра сустрэцца на вуліцы, у цемры, вы адвярнуліся ад Сержука, і мне вельмі прыемна, дзякуй. І ўсё сказала вам, Іван. І мне вельмі прыемна. Так. Добра, а вось глядзіце, я заўважу на фотаздымках, што задзейнічана вельмі шмат моладзі, так, маладых акцёраў. Наколькі ім было гэта цікава? Вось сустрэча, скажем, з класікамі, таму што, наколькі я ведаю, моладзі зараз цікавы нейкія эксперыменты, да, вось гэтае моднае слово contemporary, так, вось гэта сучаснае і ў танцах, і ў спектаклях. Наколькі ім цікава была постаць Богдановича? Я вам хочу сказаць, што паверце на наше слово, што сёння мы ўжо не тыя. Прачытаўшы яго вершы, яго кніжкі, яго жыццёвы лёс, такі кароткі, ён пражыў усяго 25 год. І моладзь, якая занята ў гэтым спектаклі, яна ўжо іншая. І самае, разумееце, дарагое, калі пасля спектакля народны артыст Беларусі Тадеуш Антонович Кокштыс сказаў, што ён пабачыў і моладзь іншую, разумееце, яна ўсё ж такі стала на ступень вышэйшая і адняслася вельмі сур'ёзна да гэтага матэрыяла, да Богдановича. Вы разумееце, ён пражыў 20 год у Расіі. З іх толькі 5 год на Беларусі. Размаўляў толькі на беларускай мове. Гэта сапраўды, гэта для нас усіх прыклад. Жывем на сваёй радзіме і не заўсёды размаўляем на роднай мове, а ён у далечыні. Хаця б ведаць. Вот, хаця б ведаць. Хаця б з гэтага пачаць. Так, а вы разумееце, это наш Пушкін, хай будзе Лермонтов, разумееце, але так любіць сваю мову. І я думаю, это прыклад для нас усіх.
Ну, вот так. Вось, глядзіце, як цікава атрымліваецца. Заўжды кажуць, што моладзь дрэнная, Не, да? не, не, А не. сёння прагучала, Ні за што. і нават яшчэ і Тадеуш за што. Антонович таксама прытрымліваецца, да, што моладзь Конечно. вышэйшая. Ён быў уражаны пабачаным і падтрымаў нас нашай працы, і для нас гэта вялікая ацэнка. Вы разумееце, калі карыфей тэатра, ён быў вельмі ўзрушаны, і шмат нам і тэлефанавалі, і сказалі, дзяўчаты, вы на правільным шляху. Но мне вось цікава, хто глядзеў? Хто глядзеў гэта аповед, хто прысутнічаў? Публіка, скажем, ну, можа і ўзрост, і ўвогуле вы ж там ужо разбіраецеся, я думаю, хто збіраецца ў зале? Ну, розныя былі Па-першае, людзі. набыць тых, каму вельмі блізкая творчасць Богдановича, гэта раз. А потым я так і уважліва не прыглядалася, але мне здаецца, што розныя былі. Была і моладзь, былі і Сталага веку людзі. сталага ўзросту людзі, былі сярэдняга. Неяк не было такого, чтобы гэта было толькі для старэйшага пакалення, а моладзь неяк адышла ў бок. Не-не-не. Я да чаго? Наадварот. Да чаго гэтае пытанне? Ну, як заўжды адбываюцца ў тэатры вось гэтыя урокі для старшакласнікаў, так? Эстэтыкі. Так, эстэтыкі, урокі эстэтыкі для старшакласнікаў. Ці варта было б вось гэты музычна-паэтычны вечар Думаю, таксама, так, скажем, увогуле ўключыць у абавязковую праграму Думаю, школьную, так? Калі ну, чытаем, гэта чытаем, але калі б прачыталі Богдановича ў школе, а потым яшчэ і наведалі гэты вечар, гэта было б, я думаю, больш цікава. Толькі слова абавязкова мяне заўсёды неяк Ну, так, насторожвае. так. Ведаеце, таму што вот калі кажуць, што могуць перастарацца абавязкова, потым. да, калі кажуць, што абавязкова, тады гэта адразу нейкі супраціў, адказ, што гэта рабіць не трэба, ісці туды не трэба. А вось каб было так, што, допустим, вось у нас там у гасцёні месцаў не шмат, толькі каля 100. І вось калі каб у школе старэйшыя класы, лепшыя класы, старэйшыя, там 11 ці 10 класы, і гэта можна было, каб лепшыя вучні прыйшлі. І тыя, хто зацікаўленыя. Тыя, хто зацікаўленыя, вось тады гэта мела б месца, конечно. А яшчэ ведаеце, што я хочу, Наташа, прабач, калі ласка, што пасля гэтага спектакля, калі знаёмыя падыходзілі і са слязамі ў вачах сказалі, пойдзем і будзем чытаць Богдановича по-новому. Вось гэта самае добрае, я думаю, той пасыл, што быў так, каб проста прыйсці. Нехта плакаў. Это, можна сказаць, узнагарода, таму што мы гэта і са Святланай гэта была наша мэта. Калі чалавек пасля нашага аповеда звернецца да творчасці Богдановича, гэта і ёсць то самае галоўнае, што мы маглі зрабіць гэтым, так сказаць. А вось вы асабліва, калі рыхтаваліся, так, калі трэба было пераглядзець усе гэтыя творы, перачытаць, вы для сябе што-небудзь знайшлі ў Богдановичы новага, чаго раней не ведалі, не заўважалі? Канешне. Канешне, ну, напрыклад, што ўразіла? Што ўразіла? Ну, не ўразіла. Вось сама асоба Максима Богдановича, ён такі цікавы і разнастайны. Разумееце, вось калі да яго ставіць, ну, на самой справе у яго была такая квітэсэнцыя, ён сапантанасцю мрою пра тое, каб ён верыў у інтэлект. То есть чалавечы інтэлект, і што менавіта з нашай беларускай інтэлігенцыі, крыўскай інтэлігенцыі можна будзе самім вырасціць такого генія слова, да, які б мог даць свайму народу такі твор, які б можна было б вывучаць ва ўсім свеце. То есть культурныя людзі сусвету маглі б вывучаць гэтыя творы беларускамоўныя. І таму ён ўсё хутчэй хацеў зрабіць, паспець. І кожная хвіліна ў яго была такая дарагая. Што мяне як бы ўразіла, вы кажаце, у творчасці, гэта тое, што ён гэта такія адносіны да жанчыны і вось менавіта да цяжарнай жанчыны. Ну так, цяжарнай жанчыны, можна сказаць, што гэта культ. Культ, у яго быў гэта культ. Ён столькі вершаў напісаў на гэтую тэму, і вось Мадонна, да, Святлана? Ну, у бацькі, значыць, была карціна сіксцінская, рэпрадукцыя, канешне, сіксцінская Мадонна Рафаэля, і з дзяцінства ён это ўсё бачыў, і ён да жанчыны адносіўся як да Мадонны. І калі маці пайшла з жыцця рана, яму было ўсяго 4 гады,
і ён вельмі гэта гараваў тады, і ён зразумеў, што жанчына – гэта самае дарагое, што ёсць на зямлі. І вот дзяўчына, жанчына, як это, багатварил, абагатваряў, или как так по-беларуску? Абагаўляў. Вось так, вось, да, жанчыну, разумееце? Таму што страт многа было ў яго, і, канешне, калі паэт адчувае, што жыццё яго ўжо напрыканцы, ён заўсёды хацеў хутчэй паспець. А яшчэ, знаеце, што паэзія яго метафарычная. Вот у яго возера, напрыклад, гэта што гэта такое? Там гэта люстэрачка, напрыклад, так? Зоркі гэта пацеркі, сняжынкі. Хмары, як павукі. Так, вот такія метафарычныя вершы. І ўсё на добро. Вецер у бубны б'е. Маланка, агністы меч і так далей. А чым карысталіся падчас? Гэта вось гэтыя кнігі, якімі карысталіся падчас падрыхтоўкі гэтага аповеда? Шмат перачыталі. Канешне. Усё, што ў нас было, гэта і відэаматэрыялы, якія мы знайшлі ў інтэрнэце, гэта і вось гэтыя выданні. Дзякуй вялікі і мастацкай літаратуры, выдавецтва мастацкай літаратуры і другім выданням, якія зрабілі вось гэтыя кнігі. Паказаць можна. Гэту. Не, яшчэ потым. Паглядзім яшчэ. А яшчэ ведаеце, што быў такі абаяльны, ён калі прыходзіў да сваіх сяброў расейскіх, так, на вечарыну, яны ж все размаўлялі на расейскай мове, так, а ён туды з'яўляўся, это у нас таксама паказана. Вечарыны, наспявалі рамансы, і калі ён прыходзіў, ён гаварыў па-беларуску. І усе потым пачыналі гаварыць па-беларуску. Спрабавалі, скажем так, спрабавалі пагаварыць. Такі быў чалавек. Ну, вось цікава, да, што столькі год ён пражыў у Расіі, так, і вось у нас, дарэчы, можна паглядзець у гэтай кніжцы, так, і маці, і бацька, і дом, у якім ён нарадзіўся ў Менску. Ну, а не было цяжкасцяў з пошукам матэрыяла, скажам, ну, што няшмат, ці можна скажем так, у вольным доступе знайсці, напрыклад, успаміны бацькі, таму што бацька потым жа так пачаў ужо пра яго пісаць больш неяк. Ну вось якраз у гэтай кнізе і ёсць тут успаміны і бацькі, і ўсіх сяброў, і ўсіх тых, хто яго ведаў. А яшчэ будзем дапрацоўваць. Это, знаете, як выходзіць спектакль, так? Мы яшчэ будзем нешта дапрацоўваць. Калі бліжэйшы будзе яшчэ раз? Мы зараз чакаем... Жывем з надзеяй, што хутка будзе. Зараз чакаем наш дырэктара, мастацкага кіраўніка, якія дадуць уже ёсць дазвол, мастацкая рада прыняла, але трэба, каб ужо пайшоў рэпертуар, і былі падпісаны дакументы, трэба ўжо будзе дачакацца нам, і можа будзе фармальнасці, і можа будзе ўжо ў красавіку будзем глядзець. Сяржукі, вы прыходзьце. Абавязкова. Запрашаем усіх. Не атрымалася, да, не атрымалася прыйсці. Усіх, каму неабыякавая гэтая тэма. І Іван пойдзе, вось, ён ужо руку цягне, што дзе набыць квіткі. Я ведаю, дзе мне набыць квіткі. Адкажыце, калі ласка, калі прымаецца які-небудзь спектакль, гэта азначае, што ён пераходзіць на вялікую сцэну? Нет, не абавязкова. Не абавязкова. Ваш разлічаны на вось гэтую эксперыментальную, так, на гасціную, як вы кажаце, і там і будзе заставацца. Была размова перанесці на вялікую сцэну, але вот са Святланай мы думаем, каб не страціць тую цеплыню, камернасць, калі можна размаўляць з гледачом тут сам-насам. І калі глядач бачыць твае вочы, твою кожную хвілінку, як... А вось так больш цікава знаходзіцца, калі глядач зусім шчыльна? Я думаю, як каму можна. Там настолькі просто побач, гэта не тое, што там гэтых бар'ера і узроўню гэтых няма. Я не ведаю, каму з акцёраў. Нам, напрыклад, з Наталіяй так утульна вельмі. Я і люблю бачыць вочы, каб побач быў глядач, тады падмануць нельга. Калі такі вось аповед, і размова ідзе з гледачом, то, канешне, добра, калі яны тут сядзяць побач. А калі такі маштабны больш спектакль, і хочацца туды ўдалечынь дакрычацца, то, можа, тады вялікая сцэна. Ну, вялікая сцэна, канешне, магчымасці болей асвятляльнікі, больш дэкарацыі можна зрабіць.
Ну, мне падаецца, што вельмі цудоўную дэкарацыю зрабілі нашы мастакі. Гэта Юлія Карымава, і дапамагаў там Роман Баярынца ў гэтым. Вельмі цудоўная. Мы са Святланай сказалі, якая наша думка. І гэту думку адчула Юлія Карымава, і зрабіла вельмі цудоўную дэкарацыю. Сёння такі дыфірамбы. І Алесю Замковскаму, так? Да, ўсім, таму што так усёй камандзе. А ведаеш, Сяржук, трэба, як казаць, трэба падтрымліваць адзін аднаго і верыць у гэта. І тады атрымліваецца ўсё. А калі нешта ганьбіць і у вас нічога не получится, у вас не атрымаецца нічога, яно можа не атрымацца. А у нас з Наташай заўсёды у нас усё атрымаецца. І у нас атрымліваецца. Я думаю, самы час мы размаўляем, але ўжо сказалі, што у нас ёсць урывачак з гэтай вечарны. Я думаю, самы час паглядзім урывак з гэтай вечарыны. Яшчэ раз нагадаем, як яна называецца? Калі глядзеў на сонца я. Калі глядзеў на сонца я. Упали с грудей пана Бога, порвавшиеся патерки зора. Яны раскатились в небе, усыпали синие просторы, гэтак маркотно и пільна. На край наш нядольны глядяць. Што чуюць яны там? Што бачаць? Чаму ўсё дрыжаць і дрыжаць? Сын, тата, сын, зачем тебе это белорусская мова? Тата. Ну что она для тебя, Максим? Хлеба она тебе не даст. Максим, я хочу, чтобы ни ты, ни твои дети никогда, понимаешь, никогда ни в чем не нуждались. Да. Вы ведаете, я збираюсь у Петербург на филологичных. Это моя мара. Вы ведаете, это тата. О, какой Петербург с твоим здоровьем? А какие? Какие дети с моим здоровьем? Ну, Максим, знаешь, я тебя лечу как могу. Ты сам понимаешь, какую копеечку мне это все обходится. Я удячна вам за это. А эти стихи о смерти, Максим, зачем они? Максим, ты должен думать о жизни, о будущем. Я сейчас имею все возможности, чтобы ты поступил в университет. Выучился на юриста, Максим, сынок, чтобы ты имел достойную службу, чтобы ты ни в чем не нуждался, чтобы ты имел положение в обществе. Я не хочу, чтобы ты вот так вот сгорел, как твой брат Вадим за 2 месяца. А эти стихи о смерти, это зачем все это вообще? Тата, мне кепска, так я пишу про гэта, але не все мои верши такие. Поэзия дае мне надею на жыццё. Ты ж сам узрасціў во мне ўсё гэта. Успомни, як пачынаецца. Послухай, адчуй.
Погляди на небо, сынок. Погляди на небо, сынок. Послухай, як співають птушки. Послухай, як співають птушки. Шумить лес. Шумить лес. Як просинається наш край на досвідку. Як починається наш край на досвідку. Як засинає сон. Як засинає соненька. А чуй, як пахне сено. А чуй, як пахне сено. Тата! Тата, коли я згублю все это, я уже больше не буду твоим сыном, Максимом. Ты чуешь меня, тата? Моя душа, як ястреб дикий, что рвется в небо на простор, вартуя вольных птушек крики, моя душа, як ястреб дикий. Отчувши их страх невеликий, свой сон шепнет и выше гор, моя душа, як ястреб дикий, что рвется в небо на простор. Ой. Ой, чому ж? Ой, навошта? Ты стал поэтом нашей бедной стороне. Груди ныют, тело вянет. Думки зрозуміліться, почуття з душі біжить, почуття, мозаїмі кров полине. Ну вось мы паглядзелі урывачак, невялічкі, але сцэны вельмі цікавыя. Я так разумею, гэта размова з бацькам, так у яго якраз? Размова з бацькам. Я скажу толькі тое, што бацьку іграў артыст Георгій Лойка, маці Наталія Латка. І справа ў тым, што бацька не разумеў сына. Калі толькі пахараніў свайго сына, тады ён яго адчуў і зразумеў. На жаль, і нават у сваіх пісьмах бацька пісаў, што на мне віна, таму што мне трэба было яго адчуць і зразумець. Гэта віна ўжо потым. Ён потым адчуў гэта, канешне. А чаму Максім на беларускай мове, ён быў маленькім хлопчыкам, маці яго завезла да роднай сястры ў дзярэўню, ён там навучыўся гаварыць крышку па-беларуску, а потым на Ракуцёўшчыну ездзіў ужо ў такім узросце подростковым, специально ездил, там Молодеченский район, по-моему, да? Под Молодечно, так? И он там специально жил, как только чуть белорусскую мову. И вот потом сябры присылали ему книжки, присылали ему часописы, «Наша Ніва», «Наша доля». И он заўсёды, верши Якуба Коласа, верши Янки Купалы, он заўсёды сувязь со своей родимой он не гублял. Вот, разумеете? Ему заўсёды хотелось чуць гэтае слово, живое беларускае слово. Нават неяк мы раней аб гэтым нешта не казалі, але ж была першая, калі была першая падчас першай мировой войны, так, сусветнай, бежанцы з нашай краіны, з Беларусі, адсюль, вельмі было шмат. Яны ўсе туды на Волгу прыязджалі. І ён заходзіў у кавярню, садзіўся дзе-небудзь у куточку і слухаў беларускую жывую мову. І так яго нараджаліся і вершы. Самае цікавае, што ён яшчэ і такая задума была ў яго зрабіць гэты беларускі элементар, буквар для дзяцей таксама. Калі ён памёр, то у Ялце, то знайшлі каля яго гэты буквар, знайшлі зборнічак, гэты вянок. Так.
Это, дарэчы, у нас так факсімільнае выданне, вось, менавіта так гэты зборнік і выглядаў. Вось такі ён і быў. Ён так ганарыўся, што пры жыцці ён выйшаў. Паспеў, так. Паспеў. Паспеў, ну, вось мы скажем нашим гледачам, так што тут вось дата стаіць 1913, але ведаем, што атрымаў ён яго толькі ў 1914 годзе. Ён так і напісаў, там жа ёсць гэтыя радкі: «У краіне светлай, дзе я паміраю, у доме ля сіняй бухты, я не самотны, я кнігу маю з кнігарні пана Марціна Кухты». Вось ён трымаў гэта да апошняга часу, да апошняга ўздыху ён трымаў гэтую кніжку. Ён пабачыў пры жыцці першы зборнік сваіх вершаў, сваіх твораў. А яшчэ быў вельмі адукаваны. Чаму? Таму што калі яны жылі ў Ніжнім Новгарадзе, так бацька ж сябраваў з Максімам Горкім, а ў Максіма Горкага была вялізная бібліятэка. А бацька з ім не сараўнаваўся, а як у Максіма нейкая кніга з'яўлялася Горкага, бацька бег і такую ж кнігу купляў. Сабе. І дзеці... Час заўжды аднолькавы. І дзеці ўсе гэтыя кніжкі чыталі, таму наш Максім іншым быць не мог. Быў вельмі адукаваны ўжо з дзяцінства. Дарэчы, трэба сказаць, што ў бацькі была вельмі вялікая бібліятэка, і выхаваннем дзяцей ён займаўся вельмі грунтоўна. Самага ранняга, як кажуць, дзяцінства, там жа былі самая сусветная літаратура. Гэта і Сафокл, і Еврипід, і слова палку Ігоревым, то есть такія і былі выданні яго вельмі раритетныя, кажуць. І дзеці самага маленства маглі далучацца да гэтай сусветнай культуры. І ён гэта ім прывіваў. І такія шырокія, і Шекспіра чытаў, і Гамера. Дарэчы, мы ж ведаем, што Максім Богданович быў вельмі вялікім цудоўным перакладчыкам. Дарэчы, што ў нас там, Іван, нічога пакуль? Ну, ёсць уже пераможцы. Ну, гэта мы пасля размовы. Ну і напісаў жа ён таксама шмат паміж пяскоў егіпецкай зямлі, так, гэты верш. А яшчэ любіў одну жанчыну. Про каханне давайте. З России. Яна беларуская. І ён, значит, падарыў ёй там свае, значит, рукой написаныя вершы на беларускай мове. Она говорит, я нічога не разумею, я не понимаю ничего. Ён за некалькі дзён ўсё пераклаў ёй на рускую мову. 22 вершыка сваіх і падараваў ёй. І вот яна храніла ўсё жыццё гэтыя вершы. Яму было прасцей перакласці, чым сказаць, вучы мову. Не. Прыходзь на спатканне, будзем мову вучыць. Не, тыя, якія былі побач з ім, вучылі беларускую мову. Яны таксама стараліся размаўляць. І гэта мы таксама заклалі ў гэта нашы... І літаратурным крытыкам быў, і публіцыстам. А яшчэ пра Шаўчэнка раскажы, што ён зрабіў. Гэта ён першы у той час, на, як это казаць, мовіць, расійскай імперыі, ён адкрыў для ўсіх рускамоўных чытачоў імя Шаўчэнка. Да гэтага часу ніхто пра яго не ведаў. А ён пераклаў. Ён стаў крытычныя матэрыялы пра яго пісаць. Пра яго творчасць напісаў крытычныя матэрыялы. І тады ўжо ўсе кажуць, о, нейкае слушнае імя Шаўчэнка, хто гэта такі? Пушкіна на беларускую мову. Дзякуючы Максіму Богдановичу. Даведаліся пра Шаўчэнка. Я подумал, 25 год человеку, як паспеў, сколькі паспеў чалавек зрабіў. А вось гэтыя крытычныя матэрыялы ён пісаў з добрым намерам, так? Конечно, з добрым намерам. Дазвольце яшчэ запытаюся, пакуль яшчэ памятаем пра гэты спектакль. Мы бачылі на тым відэа, небольшым гэтым фрагменце, толькі вас, Наталья, Святлана, але я ведаю, што у вас тая ж самая роля, што і у Наталі, патлумачце. Не разгубіўся. Раскажы. Тая самая. Разумееце, мы зрабілі выбар такі, што адна працуе маці, а другая сядзіць у зале, як рэжысёр, таму што гэта две розныя прафесіі. Это трэба збоку глядзець усё, а другая працуе як артыстка, разумееце? Мы падзяліліся. Адна працуе сёння маці, а другая сёння вялікі рэжысёр. Так што ведаеце, што ўсё рабілі разам.
разам пісалі Да. сцэнарый, потым і працавалі таксама, глядзелі, выстрайвалі ўсе мізансцэны, карціны, а потым мы зразумелі, што гэтак не можа быць, таму што калі ты як рэжысёр выступаеш, то ты рэжысёр, альбо актрыса, інакш не можа быць, ты не можа быць там і там. Гэта хто это, прабачце мяне, калі ласка, Кустурица, апошні яго фільм, які зараз ён выпусціў, ён там таксама і рэжысёр, і акцёр. І ён сказал, не, больш я ніколі гэтага ніколі не буду рабіць, гэта дзве розныя... Калі толькі можа, як Эльдар Разанов, такі невялічкі эпізодик, так на Так у нас там таксама невялічка, мы маці таксама... Пробачте, Дашенька, а знаете, что я хочу сказать про один эпизодик, який так само есть у нашем этом оповеди? Там есть девчонка у нас Яна. І яна сапраўды, яна увесь час яго паіла крынічнай вадзічкай. Яна была закаханая ў яго, як у чыстага чалавека. І калі ён сказаў, я хворы, я не прынесу табе шчасця, Яночка, а яна яму адказвае, толькі жыві, гэта і будзе маім шчасцем. Разумееце, якое каханне гэта дзяўчынка пронесла праз усё жыццё. Что такое каханне? Что такое любовь, сапраўдная любовь? Толькі б табе, любы, было добра. Толькі б табе, каханая. І гэта вельмі цёплая сцэна, і мы такія з Наталей вельмі шчаслівыя, што мы гэтую сцэну зрабілі. Таму калі б тут на маім ці Ваніным месцы ўжо былі дзяўчыны і жанчыны, ўжо прасплакаліся. Чаго чакаць, Сяржук? Яшчэ трэба сказаць, калі яшчэ гаварыць пра аповедь, што там мы са Святланай таксама увялі яшчэ і Максіма маленькага. І у нас там ёсць два цудоўныя хлопчыкі. Гэта Альгерд Базук і Мікалай Баярынцаў. Цудоўныя хлопцы, таленавітыя хлопцы. Баярынцаў, гэта з дынастыі Баярынцаў. Так, вось. Іх перайграць гэта ўжо ўсё проста творчыя людзі ўжо не ў першым пакаленні. І яны вельмі так, вельмі, як гэта кажуць, вельмі аднесліся, слово згубіла, як это сказаць, што сур'ёзна, вельмі сур'ёзна да гэтай справы. Нават сказалі нам, што Баярынцаў Мікалай прыходзіць у садик, і сразу першае, што он гаворыць, я Максім Богданович. І потым усе 20 дзетак пачынаюць. Як цікава, галоўнае, каб у іх усё было добра, ён заставаўся на Мікалая. Добра, я думаю, што гэта для іх таксама. Яны сур'ёзна аднесліся, правильно гаворыць Наталя. Прабач, Сяржук, а як вам нават працаваць з дзецьмі? Ну, яны ж капрызныя, яны... Цудоўна. Колькі год? 4 гады. І 6 гадоў. 4-6. Цудоўны ўзрост. Непаслухмяныя. Іван, у іх трэба павучыцца. Я кажу, у дзяцей, у жывотных, у жывёл. У мяне коцік быў Маркіз. Ён, на жаль, памёр, але я заўсёды за ім назірала. Бо у каго трэба павучыцца, як працаваць. Паверьце мне, на сцэне. Кожную секунду ты павінен быць, як это кажуць, на чеку. Таму што гэта дзіцё, і ён можа табе імправізацыю даць. А, можа і такое быць. Так гэта і ёсць, і ты павінен гэтаму ўжо быць гатовы. Так што, ну гэта цікава, яны малайцы, яны такія малайцы, што мы з задаваленнем з імі працуем. У нас часу ўжо не шмат зусім засталося. Ну вось у мяне пытанне, ну я думаю, што прэм'ерай мы ўжо не будзем абмяркоўваць, да, ўжо у афішы нашай заўжды будуць. Такое напрыканцы, вось як вы лічыце, вы самі як творцы, так, і паэты, і рамансы вы спяваеце, вось чалавеку творчаму, творцу, яму складаней жыць, ну, чым, ну, напрыклад, чым нашаму аператару. Вось калі ён за камерай хаваецца, вы заўжды перад гледачамі, і ваша творчасць, яны заўжды выходзяць, і вы бачыце людзей. Ці складана гэта, ці ўсё ж такі гэта асалода і шчасце? Ну, гэта як з якога боку паглядзець, з якога пункту гледжання. Каму лягчэй, каму цяжэй. Я думаю, што ўсім нам аднолькава і цяжка, і аднолькава бывае асалода. Калі ты сваю працу робіш ад душы, калі ты ёю захапляешся, то заўсёды будзеш і задаволены, і будзеш мець асалоду, і ўсё у цябе будзе добра атрымлівацца. А калі гэта няма,
то тады кожная праца... Галоўнае, карацей, каб ад душы ўсё было. Праца было нялёгкая, каханне. але калі яна ідзе ад сэрца, ад то сэрца, кожны говорыш, ну сёння не дарма пражыў сёння дзень, дзякуй Богу. Конечно. І скажыце ўжо зусім такое апошняе пытанне. Богданович, ці ёсць ужо нейкія задумы, хто наступны? Надалей. Хто наступны? Наташа, Так. давай Якая открываем, постаць давай будзе открываем. Адразу Караткевич. Караткевич, вось я так і думаю, што высці. Таму што, ну, і з Ванны Віцебска так у нас Конечно, ставілі ў нашым конечно. спектаклі. О каханні мы бясконцы. А скажыце, кіраўніцтва ў тэатры ўжо ведае, што вы У ўжо нас абралі такая ёсць. Зараз ведае. вы ўжо абралі Караткевич? Не, пакуль не. Гэта зараз, Іван, будзе, калі думалі пра Богдановича, то пашчасціла Наталіі Святлане. Да. А зараз ужо, калі яны абралі Караткевича, то ўжо кіраўніцтва пашчасціла. Пашчасціць, мабыць, пашчасціць. Мне калісьці сказаў Алесь Лабанок, наш артыст, пайшоў з жыцця ўжо, на жаль, ён сказаў: Святлана, хочаш навучыцца размаўляць на мове, адчуваць мову, чытай Караткевіча. Таму Караткевич наступны. Думаю, што ўвогуле трэба чытаць, Так, так. хадзіць у тэатр. Таму часу ўжо няма, мы яшчэ паглядзім фінал потым, так? І хочацца пажадаць вам толькі здароўя, творчых Дякую. поспехаў. Хай вось з'яўляюцца у нас такія вечарыны, аповеды, спектаклі, якія прысвечаны нашим людзям, так, нашим беларусам і землякам, каб галоўнае, каб дзеці нашы даведваліся і моладзь, хто гэта, што яны напісалі, і гэта самае каштоўнае, што ў нас ёсць. Таму всяго вам добрага, Дзякуй. шчаслівага, ну, і хай все. Хай, як заўжды я кажу, шчасце, здароўя, кахання, але нікуды не сыходзьце. Давайте, у нас все ж таки, мы думали, што будзе сур'ёзна, але неяк так пазітыўна ўсё прайшло. І так замацуем усё гэта Александром Карэнманам. Ён у нас заўжды на пазітыве, такі хлопец. Таму зараз паглядзім, з намі разам патрап у тэлек. Добра. Всем привет, это «Попади в телек». Мы сегодня вышли на улицу, чтобы задать такой, ну, немного провокационный вопрос. Девушкам, здравствуйте, а что вы делаете сегодня вечером? Пойдемте. Что вы делаете сегодня вечером? Ой, не. Что вы делаете сегодня вечером? Телевизор смотрю. О, правильно. Что вы делаете сегодня вечером? Занимаемся работой. Вы тоже? Нет. Студент отдыхает. А вы не студент? Вы уже все? Или ищете? Вы школьник? А вы студент? Да. Та-дын. Ладно. Шучу. На самом деле вы собираетесь поступать куда-то тоже, потому что у вас какая-то уже работа, да? Художественная. То есть там портрет. Его. Так давайте угадывать. Давайте я с 3 попыток угадаю. Там натюрморты и пейзажи. Композиция. Какая композиция? Какой группы? Руки вверх. 18 мне уже? Нет? Ладно, ребята, мы хотели сказать вам, знаете что? Не грустите, веселитесь, улыбайтесь. Солнышко будет. Вот солнышко будет, Если весна придет, так она уже пришла. Главное, впустить ее. Один вопрос, что вы делаете сегодня вечером? некогда. Здравствуйте. Не напугали, только что от меня хотите? Напугать. Не надо меня Всё, пугать. тогда не будем. Вы такая спокойная, вы нас, знаете, каким-то спокойствием сейчас просто заразили. Здравствуйте, я тоже так подошел такой, эй, веселый. Что вы делаете сегодня вечером? Я не знаю. Всё. Ну, тогда посмотрите телевизор, можно будет увидеть там себя, меня. Идем на рынок. На рынок? А чего же на рынок? За покупками просто? А еще, да. В магазин все взяли. Все взяли по магазинам, остальное... А вот что, вот, знаете, заставлять людей ходить на рынок? Все-таки многое же можно купить в магазине. Почему вот все-таки что-то на рынке? Мандарины свежее. Вот, все, будем знать. Это секрет для наших телезрителей.
Что вас так развеселило? Все нормально, жизнь прекрасна. Нашу улыбку с собой. В кармане, да? Нашу улыбку с собой. Все прекрасно, все замечательно. А вечером что делаете вечером? Вот мы спрашиваем, интересно, чем занимаются жители города нашего вечера? Ну, вечером я в основном смотрю телевизор. Днем я вот обязательно... Нас видели когда-нибудь? А? Нас видели когда-нибудь? Возможно. Не помним. У нас, возможно, жизнь прекрасная, улыбка с собой, настроение хорошее. Вот, мы желаем вам, чтобы такое настроение у вас было, несмотря ни на что. Ни на что, всегда. Спасибо. Что вы делаете сегодня вечером? Я гуляю. По городу? Да. С кем? В одиночестве. А как же кавалеры? Не боитесь, что, знаете, какие ходят тут всякие Дон Жуаны, Ловеласы? По Суворову? У нас нет. Не ходят? А где ходят? Если что, заглядывайте к нам на телеканал Витебск. Спасибо, Там я много интересного. поняла. Слушайте, девчонки, что вы делаете сегодня вечером? Не знаю, учимся. Учимся? Чему? В школе. В школе, я понимаю. Ну, сейчас вот в школе учат разному. Говорят, что в школе можно не только изучать предметы, да, но и всякие второстепенные, какие-то ненужные, возможно, вещи. Как вы считаете, чему плохому учит школа? Надо говорить, ничему. Надо говорить, ничему, только хорошему. Один вопрос вам. Что вы делаете сегодня вечером? Иду на тренировку, потом ребенка из школы забираю. Слушайте, у вас насыщенная программа. А что за тренировка? Какой спорт? Кроссфит. О, кроссфит. Это когда нужно одновременно делать разные элементы фитнеса, да? То есть это надо и бежать, и в руках какие-то гантели, потом параллельно в тебя стреляют из лука, пытаются сжечь из огнемета, но вы все это выдерживаете, и после этого идете и забираете ребенка из школы. Вот так вот, берите пример. Расскажите вы нам, что вы делаете сегодня вечером? Сегодня вечером я учусь. Где? На фитфаке? Что там, занятия по вечерам? Даже по ночам. Может, это Серьезно? может быть, это только у вас? Нет, заочное обучение, значит. Да, Дошкольное образование. да. Покажу сейчас расписание. Да, ну ладно, все, мы вам верим. Ну, а вы наверняка на педфаке изучали какой-то музыкальный инструмент. Я знаю, что там вот как-то с этим связано. Или не все? У меня даже есть специальность. Так. Детская музыкальная школа по классу баяна. И как сейчас дети на баяне хотят учиться играть? Моя очень хочет. Что вы делаете сегодня вечером? Расскажите. Учусь. Второе выше? Зачем вам? Ну, вы же должны без образования как бы так вот. Должна быть приличная бабушка. Да? Да. То есть нужно потом помогать детям делать уроки. Прямо да? сейчас и прямо потом. Поэтому вы решили быстренько пойти на второе выше, чтобы чтобы внуки учились лучше. Ну, чтобы я смогла им помочь. Хорошая идея. Что вы делаете сегодня вечером? Дома отдыхаю после работы. Да ладно, мы тут на свидание вас собирались позвать. Правда? Конечно. Я согласна. О! Что вы делаете сегодня вечером? Я телевизор смотреть Вот и правильно. Ну что, вот такой вот досуг. Слово-то какое, досуг. У жительниц нашего города. Наверняка многие из них сейчас как раз таки прильнули к телевизору. Но у меня сегодня все. Пока. Ну вось. Я в чым падумаў, а калі Александр Карэнман у цябе б запытаўся, што ты робіш вечарам, што б ты яму адказваў? А што вечарам? Увечары я звычайна чытаю. Читаешь? Читаю. Ну, сегодня ты будешь читать Ну, Максима Богдановича. Ну, я яго учора чытаў, і я думаю, што яшчэ і сёння таксама, таму што сустрэча, Ну, конечно, що, тыдзень начиняе. почитай. І Краткевіча абавязкова, таму што калі ўжо будзе наступныя вечарыны прысвечаныя Краткевічу, то Краткевіч Каб ты ўжо быў падрыхтаваны. Чытайце нашы шаноўныя абавязкова, як мы з Іваном. Іван таксама чытае, што Ой, зараз я нават прачытаю імя пераможцы. Таму што у пачатку гэтай гадзіны мы абвясцілі конкурс, мы знайшлі 3 творы, на наш погляд, самыя вядомыя творы Богдановича, і пераклалі з дапамогай Google Translate ўсё проста на некалькі моў, і гэта ўсё размясцілі ў нашай групе ВКонтакце. Ну вось, Алена Барысава правильно адказала, назвала ўсе 3. Гэта слуцкія ткачыхі, зорка Венеры ўзышла над зямлёю і па-над белым пухам вішню. Таму вось такі квіточак дастаецца Алене Барысавай. Віншуем, Алена. І больш за тое, наша сённяшняя госця Святлана Жуковская, яна прымае ўдзел таксама ў гэтым спектаклі. Добра.
Я думаю, гэта что все ў мяне у ўсё. нас так на гэтым ну амаль што у нас все і напрыканцы замест звычайнага нумара ў нашай студыі мы прапануем вам паглядзець фінал вось гэтага музычна-паэтычнага вечара калісь глядзеў на сонца я, пра які мы сёння размаўлялі. Шчасця, здароўя вам, кахання. Пакуль да заўтра. хотел бы споткаться с вами на улице в тихую синюю ночь и сказать: бачите, гэта буйные зорки, ясные зорки Геркулесу. Ад родных нил, ад родной хаты, у панский дом дзеля красы, яны бяздольныя узяты ткать золотые поясы. Зорка Венера взошла над землею, светлые згадки с собой принесла. Помнишь, колись я споткался с тобою, зорка Венера взошла.